Вітаю вас, сябры, у нашым падкасце, які прысвечаны глыбокаму і багатаму свету ісіхасцкай духоўнасці. Сёння мы звернемся да псалтыра, кнігі, якая стала асновай для малітвы, медытацыі і ўнутранага перамянення шматлікіх пакаленняў хрысціянаў, у тым ліку для ісіхастаў. Ці мы можам уключыцца ў духоўны вопыт нашых святых папярэднікаў і ў якой ступені? Веру, што адказ на гэтае пытанне так. Мы можам уключыцца ў гэты досвед, калі разумна, расторопна і, што важна, паводле ўласных сілаў будзем адаптаваць элементы ісіхасцкіх практык ва ўласным жыцці. Гэты падкаст паўстаў на аснове тэкстаў святых айцоў, якія змешчаны ў дабралюбстве, а прысвячаю я яго архімандрыту Сергею Гаіку, які заахвочваў мяне да малітоўнага чытання псалтыра. На гэтым YouTube-канале ўжо ёсць выпуск, прысвечаны Ісусавай малітве, адной з цэнтральных практык ісіхасцкай духоўнасці. Азнаёміцца з ім можна па спасылцы на экране і ў апісанні гэтага відэа. Калі вам падабаецца тое, што я раблю, вы заўсёды можаце падтрымаць мяне, пачаставаўшы мяне кавай праз платформу Buy Me a Coffee. Спасылка таксама ў апісанні. А мы пачынаем прыглядацца заяўленай тэме. Што такое псалмодыя і чаму яна важная? Давайце адразу пачнем з адказу на пытанне, што такое псалмодыя. Псалмодыя – гэта практыка спявання або дэкламацыі псалмоў з псалтыра. Яна займае асаблівае месца як у літургічнай, гэтак і ў асабістай малітве. Псалтыр – гэта не проста зборнік паэтычных тэкстаў, але кніга малітвы Хрыста і з Хрыстом. Псалмы паходзяць з семіцкай традыцыі, але царква заўсёды разумела іх як прароцтвы. Прароцтвы, што раскрываюцца ў святле Евангелля. Сам збаўца кажа: «Трэба было споўніцца ўсяму, што напісана было пра мяне ў законе Майсея і ў прарокаў, і ў псалмах». І тады ён адкрыў ім розум, каб зразумелі Пісанне. Ужо ў апостальскія часы вернікі бачылі ў псалмах адлюстраванне збаўлення, якое споўнілася ў Хрысце. Таму псалмы ўспрымаліся не проста як тэксты для чытання, але як духоўныя спевы, якія выражаюць экзістэнцыяльны досвед, досвед сустрэчы чалавека з Богам праз праслаўленне, падзяку і просьбы. Калі мы молімся псалмамі, мы не проста чытаем паэзію, мы ўдзельнічаем у прароцтве, якое актуалізуецца ў нашым жыцці. Надзеі, апісаныя ў псалмах, становяцца нашай рэчаіснасцю. Псалмодыя ў дабралюбстве і навучанні святых айцоў. Ад самых пачаткаў манаскага жыцця псалмы былі асновай як супольнай, так і асабістай малітвы. Гэта пацверджваюць найстарэйшыя тыпіконы, інакш кажучы, правілы манаскага жыцця, якія захаваліся з Егіпта, Палестыны, Анатоліі, Месапатаміі і Сірыі. З гэтых крыніц мы бачым, што літургічнае жыццё ў ранніх манастырах было вельмі багатым і ўключала як спеў псалмоў, так і іх дэкламацыю. З часам візантыйская традыцыя выпрацавала спалучэнне свецкіх і манаскіх элементаў, што і стала асновай сучасных службаў. Псалмы былі не проста часткай распарадку, яны былі духоўнай ежай, малітвай, медытацыяй і спосабам сузірання. Святы Ян Карпатас лічыў, што псалмодыя – адзін з 3 асноўных элементаў духоўнай працы падзвіжніка, нароўні з малітвай і чытаннем Божага Слова.
Ён сцвярджаў, што трэба прасіць у Бога дар малітвы псалмамі, і ён яго дасць. Святы Ніл Анкірскі тлумачыць апошні верш 137-га псалма «Шчасны, хто схопіць і паб'е дзяцей тваіх аб камень». Ён тлумачыць гэты верш як сімвалічнае азначэнне барацьбы са страсцямі. Дзеці Вавілона – гэта страсці, а каменем з'яўляецца Христос, на якім мы разбіваем у сабе пачаткі зла. Ава Філімон адзначаў, што псалмы даюць унутраную радасць, якую не даюць іншыя тэксты. Той, хто чытае псалмы з голадам і прагай, напаўняецца духоўнай сілай, атрымоўвае духоўны досвед, падобны на досвед Давіда. Святы Пётр Дамаскін параўноўваў псалмодыю з фізычнай актыўнасцю. Ён акрэсліваў яе як чацвёртую форму дысцыплінаванасці цела. Псалмы і духоўныя песні лічыліся зброяй супраць дэманаў, асабліва калі яны вымаўляюцца не дзеля славы або гонару, але з пакорай і малітоўнай увагай. Дэманам асабліва агідны спеў псалмоў за чыстым сэрцам. Псалмы як ключ да разумення святога Пісання і інструмент малітвы, барацьбы і духоўнага росту. Айцы дабралюбства часта спасылаюцца на псалмы як на аўтарытэтную крыніцу духоўных праўдаў. Яны, псалмы, вучаць паслухмянасці Богу, шанаванню беднасці, дасканалай ненавісці да зла. Праз псалмы чалавек усведамляе сваю духоўную слепату. Псалмы выкрываюць пасткі задавальненняў, гневу і славалюбства, даючы сродкі, каб пазбегнуць іх. Яны абуджаюць прагненне сузірання, чысціні сэрца і больш глыбокага пазнання Бога. Псалмы палягчаюць зразуменне тых месцаў у Пісанні, якія падаюцца супярэчлівымі або цяжкімі. Рытм псалмоў і іх духоўная глыбіня рыхтуюць розум да духоўнага разумення такіх цяжкіх месц Божага Слова. Псалмы вучаць нястомнай, уважлівай малітве, дапамагаюць змагацца з благімі думкамі і пажадлівасцямі. Яны натхняюць да дабрадзейнага жыцця і падрыхтоўваюць да сустрэчы з Господам. Святыя айцы адзначаюць, што чытанне псалмоў мае розныя ўзроўні. Спачатку гэта вуснае вымаўленне, пазней малітвы сэрца і духам. Напрыклад, Нікітас Стыфат, каментуючы 14 раздзел паслання да Карынцінаў, адрозніваў малітву мовамі, псалмамі на самоце, і прароцкую малітву, якая служыць на карысць царквы. Хто імкнецца да любові, той павінен выходзіць за межы малітвы для сябе і навучаць іншых. У гэтым сэнсе псалмодыя толькі пачатак. Мэта – духоўнае будаўніцтва царквы, навучанне і сведчанне. Псалмодыя глыбока пранікае ў душу і дапамагае адбудоўваць самога сябе. Але толькі тады, калі яна вядзе да з'яднання з Богам, да малітвы сэрца без вобразаў і фантазій. Псалмы для пачаткоўцаў і духоўная дарога ісіхаста. Для тых, хто яшчэ не дасягнуў духоўнага сузірання, айцы раяць запаўняць розум псалмамі і тарапарамі. Гэта свайго роду медытацыя, якая суправаджае нават штодзённае рукадзелле. Манахі вучылі псалмы на памяць, каб спяваць або чытаць іх падчас працы і падарожжаў. Сямён Новы Багаслоў параўноўвае рэгулярнае практыкаванне псалмамі з падлеткавым узростам духоўнага жыцця. Гэта той час,
калі страсці яшчэ прысутнічаюць, але чалавек ужо спрабуе іх абмежаваць. І калі гэта ўдаецца, псалмодыя становіцца асалодай і радасцю. Але важная умова – ахова сэрца, бо немагчыма шчыра спяваць Господу, калі сэрца нашае ў палоне страсцей. Як спяваць песню Господу ў зямлі чужой? Пытаецца псалмаспевец. Іншымі словамі, сэрца не павінна быць акупавана нічым, што супрацьстаіць Божай прысутнасці. Рыгор Сінаід раіў пачаткоўцам спаць палову ночы, а другую прысвячаць малітве. Тым, хто прасунуўся далей, раіў 2 гадзіны чування пасля наступлення цемры, потым некалькі гадзін сну, а далей ізноў малітва і псалмы. А дасканалыя, паводле яго, маглі праводзіць усю ноч у спяванні псалмоў, стоячы ў Божай прысутнасці. Паводле Рыгора Сінаіда, псалмодыя была дадзена з-за чалавечай слабасці і духоўнай грубасці, як дапаможны сродак, каб вярнуць чалавека да чысціні і малітвы сэрцам. Чым дасканалей чалавек, тым больш яго малітва становіцца ціхай, унутранай, духоўнай і засяроджанай. Псалмы ў такім выпадку становяцца як бы вёсламі на караблі душы. Яны патрэбныя, калі няма ветру ласкі. Але калі духоўны вецер дзьме, карабель рухаецца сам па сабе пры дапамозе ветразяў, і псалмодыя можа саступіць месца цішыні. Псалмодыя як выражэнне любові і лекавання душы. Святы Пётр Дамаскін піша: «Ці павінен я чытаць і спяваць псалмы толькі вуснамі?» Такім чынам ён падкрэслівае, мэта псалмодыі – гэта не проста вымаўленне слоў, а ўваход у глыбіню сэрца, дзе слова пераўтвараецца ў сустрэчу з Богам. Мітрапаліт Феалептас вучыў, што змест псалмоў павінен пранікаць у глыбіні душы. Каб гэта стала магчымым, розум мусіць быць сабраны, уважлівы, адкрыты да разумення. Калі псалом не зразуметы, трэба вярнуцца і паўтарыць яго, пакуль сэнс не стане ясным. Псалмодыя дапамагае супраць рассеянасці, калі розум пачынае блукаць. У такім выпадку не варта працягваць псалом механічна, лепей спыніцца і пачаць спачатку. Толькі так псалом можа стаць сапраўднай малітвай. Абба Філімон раіў чытаць псалмы перад сном, калі хтосьці пакутае ад пустых фантазій падчас сну. Паўтор псалмоў дзейнічае падобна да Ісусавай малітвы. Яна, псалмодыя, паступова пранікае ў сэрца і ачышчае яго. Святыя айцы падкрэслівалі, спяванне псалмоў – гэта дыялог з Богам. Не метад або практыка, але жывы кантакт. Таму псалмы трэба спяваць з разуменнем. Той, хто уваходзіць у сэнс, прасвятляецца, а хто спявае бяздумна, наадварот, апускаецца ў цемру. Псалмодыя – гэта таксама ахова ад лішніх слоў, пустой гаворкі, якая рассейвае дух. Яна супакойвае, умацоўвае і ачышчае душу. Асабліва эфектыўна яна дзейнічае супраць акедыі, духоўнай апатыі, гневу і агрэсіі. Практычныя парады. Як падсумаваць ролю псалмоў у ісіхасцкай духоўнасці? Вось жа святыя айцы навучалі, псалмодыя асабліва карысная на ранніх этапах духоўнага росту. Яна дапамагае аддзяліць розум ад матэрыяльных клопатаў, ачышчае сэрца і ўзмацняе жаданне блізкасці з Богам. Псалмодыя вядзе да духоўнай раўнавагі, супакою, засяроджанасці. Яна дапамагае
узгадаваць у сэрцы духоўныя кветкі, унутраную малітву, увагу, пакору і надзею. Але трэба быць уважлівымі. Не кожны можа з першага дня пераймаць манаскі рытм або подзвігі святых. Некаторыя пачаткоўцы, узяўшы на сябе занадта шмат, хутка стамляюцца і адступаюць. Не спяшайцеся, лепш пачаць з некалькіх псалмоў штодня, але з увагай і пастаянствам, чым адразу чытаць усё і страціць глыбіню малітвы. Святыя айцы папярэджвалі, не кожны спосаб духоўнай практыкі падыходзіць кожнаму. Шлях да Бога асабісты, і псалмодыя павінна быць адаптаваная да вашага ладу жыцця, сілаў і унутранага рытму. Мэта не колькасць, а якасць нашай прысутнасці перад Богам. Вось чаму не раю нікому механічна пераймаць начныя чуванні ці іншыя цяжкія практыкі айцоў. Гэта можа нашкодзіць і фізычна, і духоўна. Памятайце, псалмодыя – гэта не проста форма, але сродак для ўваходу ў прысутнасць Бога. Калі сэрца нашае распальваецца, калі прыходзіць пакаянне або супакой, не спяшайцеся дачытваць псалом да канца. Спыніцеся, застаньцеся ў цішыні перад тым, хто прыйшоў. Дзякуй, што былі са мною ў гэтым разважанні. Калі гэта было карысна, падзяліцеся гэтым падкастам, падпішыцеся і, калі хочаце, падтрымайце працу канала праз Buy Me a Coffee, спасылка ў апісанні. Да сустрэчы, сябры! Няхай малітва псалмамі вядзе нас да нашага Господа Ісуса Хрыста.